Ось, пакуль сканіруюць людзі, скажыце, калі ласка, якія накірункі тут сабраліся? Мне сказалі, вы творчая школа, у вас мастацтва, музыка. Ось, скажыце, якія вы накірункі? Керамика, музыка. Керамика, музыка. И данс. Театр. Театр? Да. И вы збираете свое портфолио, вось, вы можете нам написать, мы вам дадим некий текст, например, там, интервью с Шинкаренком, вось, и попросим вас намаляваць яго або некие іншыя элементы для вёрсткі. Вось, таму, калі вам цікава збіраць свое портфолио, вось, вы можете таксама яго удасканаліваць з намі. Тик-ток. У тик-току мы про лего-выставы, я уже казаў, вось мы час ад часу публікуем такія рэпартажы, відэарэпартажы, але, звычайна, гэта нейкія жартовачкі. Вось, напрыклад, зараз на наступным слайдзе шалёны эфект Мандэлы, там, вось тут я пишу тыповы беларускі падлетак, калі мама не дазволіла завесці зубра, апрануць новую вышыванку і забараніла есці бульбу кожны дзень. Ну, вот такое, так кшталт. Вось. Про Телеграм тут няма. У Телеграме мы намагаемся публікаваць выключна інтэлектуальнае чытворніка. Гэта могуць быць старыя артыкулы з часопіса ці новыя, напісаныя спецыяльна для Телеграма. Вось. І агляды на новыя кнігі мы выпускаем, але кнігі па беларускай літаратуры. Вось. Давайте зараз... ну яшчэ. Сціслы расказ. The Book — гэта такі кніжны тренд у 25-м годзе. Кампанія выпусціла велічэзную кнігу, якая... Так, без малюнкаў. Якая расказвае падрабязна, як зноўку стварыць цывілізацыю. Тут ад таго, як развесці вогнішча, да таго, як там зрабіць люстэрка, паравы двигатель, ну і вось такім чынам. Вось. І пра гэту кнігу мы таксама намагаемся зрабіць агляд. Вы можете зараз пагартаць, просто каб вы даведаліся пра нешта новае. Вось. І перадавайце. Толькі асцярожна, яна дуже дарагая. Вось. Так. Ну, я набываў яе за 120 рублёў, напэўна. Вось. Але, ну, скажем так, ладно, каго зацікавіць вось менавіта гэта кніга. Яна цікава, як, ну, гэта як вялікая энцыклапедыя, калі ты не ведаў там пра нейкія тэхналогіі, ты можаш там даведацца. Але паколькі там шмат, яны намагаліся ўпіхнуць усё, што ёсць у чалавецтве, атрымалася сцісла. То бок вы чытаеце там, як стварыць люстэрку, але паўтарыць вы гэта не зможаце, таму што інфармацыі мала. Вось. Але ў тэорыі прачытаць, наткніцца і пасля стварыць люстэрка з дапамогай інтэрнэт-крыніц, вось гэта можна. Так. Зараз давайте паглядзім прыклад з тик-току, паколькі няма у вас тэлефону. Вось зараз я вам пакажу рэпартаж, які мы рабілі па лего-выставе. Вялізная выстава «Лего» у Мінску. Выстава будзе цягнуцца до 18 снежня. Тут дзейнічае 6 майстар-класаў і 10 інтэрактыўных зон. А зараз разам з вами мы іх наведаем. Поехали! Большасць зон інтэрактыўная. Вы можете ўзяць у руку гітару і разам з бэндерам стаць часткай гурта Rolling Stones. А яшчэ тут есть сапраўдная мастацкая галерэя. Вы можете побачыць вядомыя карціны знакамітых мастакоў і шмат скульптур. И тут есть нават сапраўдны Аполлон Бельведерскі. Ну-ка, покажи. Мы с вами зараз находимся на выставе Лего. Я вас А яшчэ тут можна пагуляць у гоначкі пасля асноўнай экскурсіі у PlayStation і ретро-аўтамаце. Ось там! Вы спытаетесь, где находится такая пригожусь. А я вам расскажу у Республике Беларусь, Минск, торговый центр Палаца на другим поверсии. Вот такой выдалась наша экскурсия. Мы показали вам далеко не все экспонаты, там обовязково приходите, посмотрите все сами. А мы с вами разъединимся. Ставьте подобайки и пишите комментарии. Чуть. Откажите, як ёсць. Ці было што-небудзь в часопісе, што вас зацікавіла? І вы б такі, вау, я б гэта прачытаў, типу, па-за межамі бібліятэкі, як умоўна прыйшоў бы дадому. Что вас заинтересовало? Калі ёсць адказ, калі ёсць станоўчы адказ, прыведзіце прыклад. Калі у нас
Яна, ну устань, понимаешь. Ну, там была сказка про ежика и лисичку. вроде. Так. Там ежик, он... Ну, там ежик просто был, то ли под снег провалился, то ли что-то такое. Ну так, там была такая, а Яна, вы цікавитеся казками? А чим вона подобалась? Картинки классные. А, ну, ось. Ну, гэта ўжо пытанне да наших ілюстратараў, і мы сапраўды намагаемся, каб гэта ўсё было прыгожа ілюстравана. Як вас зовут? Кира? Да. Ага. Вообще мне понравилась эта тема, то, что вы затрагиваете более современную Мгм. всякую. А что вось дакладна? Нейкая... Что? Я вообще этим не интересуюсь, но мне нравится то, что вы заинтересованы тем, что увлекается молодежь. Это очень сильно хорошо. И крутая иллюстрация. А что вам цікаво? Вось вы сказали, что неводная тема. Я спортсменка, у меня даже времени нет. Я рисование... Вы цікавитеся спортом? Да, А калі б там было інтерв'ю з нейкім фехтавальшчыкам, вы б читали такое? Ці на... да, конечно. Ага. А читали просто любое интервью с фехтовальщиком Да, в интернете? я Ага. смотрела. Ага. Окей, спорт, дякую. Спорт у нас сапраўды мало. Яшчэ? Ну, иллюстрация. Як вас зовут? София. Софія. Иллюстрация классная. А які, докладно, у якім часописі? Ну, мне с BTS, там, не знаю, как это называется, мне просто понравилось то, что была группа на фоне першого, ну, как бы на фоне минских мест. А, ви про постери малювали. Да? Ага, ага. Тады, Софія, пытанне да вас. Просто, ну, паколькі я дзед стары, мне, я ўжо, як гэта, у сваім пакоі я не вешаю постары, я б хацеў запытацца, вы б у тэорыі такое павесілі ў сябе у пакоі? Ну, если бы там была группа, которую я слушаю, тогда бы, может быть, и повесила. А што вы слухаеце? Ну, разное все. Напрыклад. Не знаю. Ладно, ладно. Стрыкала. Как там був стрикл, добренько. Какие вы добренько. хотите именно песни, уточняйте? Так, яшчэ? Мила, коли ласка, ви самі малюєте. Нет, ну, я не прымушаю нікога адказваць. Правила, много проглядели про... Мила, калі вы не хочаце, не адказвайце, все нормально. Яшчэ хто-небудзь. А ёсць адмоўныя нейкія эмоцыі, там, мне не спадабалася, такое сабе, я б не чытаў. Вы можете сказать, я вас бить за это не буду. Зараз, пакуль мы выбираем. Может быть. Так обычно мама говорит. Ну, ладненько. Калі хтось з вас узгадае, скажите мне, калі ласка. Гэта важна для, ну, як я ўжо казаў, творчасць не можа развівацца без крытыкі. Вось. Таму, калі захочаце пакрытыкаваць, калі ласка, скажите. Троицкое предместье. Куди подумала? Далее отсюда. Теперь меня облають. Ось він супергерой, який боїться бути покараний кутом. Ти чого? Я ролокой на себе. Давай за мной, летучая запальница. Гэта дух на самой справе бяскрыўдны.